Знову ж, як і у першій гульні, чотири запасні футболісти у мінського «Динамо». У Віцебска ж повна лавка. А якості гэтага абаронцы ведаем мы, як ён гуляў за Іслач. І будзем глядзець за тым, як цяпер ужо Віцебск будзе адказваць на атаку дынамаўца. Руслан Цевера ў штрафной, але Артём Каратай адбівае мяч, і Максім Шевец. Мінску апынецца Павел Мілёшын. Але будзем глядзець пакуль што на вастрыя атакі «Дынама». Уладзімір Хвашчынскі, які прабівае зараз паваротах з развароту. Сергій Палітєвіч мячом валодае. Сялява. Не прайшла перадача наперад. Віцебск адказвае сваёй контратакай. Трэба вяртацца 24-му нумару і свірэпу. Падача ў штрафную. Удар паваротах і як за зараз ратуе Артём Каратай. Але Вадзім Пігас памыляецца, парушае правілы і будзе прызначаны пенальці ў вароты «Дынама». Каратай супраць Цеверава рыхтуецца. Дзявяты нумар Віцебска прабіць. Артём Каратай рыхтуецца адбіць, але не атрымліваецца. І 0-1 на карысць гасцей. Руслан Цеверав забівае з пенальці. Тоже свірэпа. Палітєвіч. Пігас. Адгуляся з Артёмом Быковым, той аддаў перадачу на падстрэлу. Падстрэлу прабівае і ўсё ж такі не трапляе ў створ. Ідзе падача на далёкую стойку. Нумар 24. Скідка, удар па варотах, блакуецца. Яшчэ адзін удар, і яшчэ, але «Дынама» не забівае. Ну як зараз не залятае мяч у вароты Віцебска? Колькі там ўжо трэба было прабіць, каб усё ж такі зайшоў мяч па-за межы. Шукаць падабенствы, калі мы ўжо 24-му знайшлі Марсела, то нумар 30 нечым падобны на Нікаля Анэлька. Ну і хто ведае, можа гэтыя славутыя футбалісты, адзін прыехаў з Бразіліі, іншы аднавіў кар'еру, каб пагуляць за «Дынама» ў Лізе чэмпіёнаў. Удар па варотах ад Віцебска і 0-2. Які момант зараз быў у гасцей, і яны гэты момант рэалізуюць. На праглядзе да перадачы на Сяляву. Сялява перавод у бок Пігаса. Пігас. Падача. Хвашчынскі не забівае Уладзімір. Зайшла падача. Віцебск адбіваецца. Ёсць магчымасць уключыцца і ў атаку. Можна было б і прабіць, бо Артём Каратай далёка са сваіх варот выйшаў. І зараз Віцебск разгортвае сваю атаку. Падача ў штрафную. Удар ад Чарвякова. Каратай з ленташкі проста цягне мяч. І да, адкідка назад на Сяляву. Палітєвіч, Быкаў. Быкаў зараз на пазіцыі правага абаронцы. Падача ад Быкова. Удар па варотах з боку Вадзіма Пігаса. І не залятае. Гэтага нумара. Той скідае на 30-га, зноў жа 24-ты нумар павінен да мяча паспяваць. Падача ў штрафную. І віцебскія абаронцы першы на мячы. Быкаў! Удар з-паза межы ў штрафную. 1-2! Артём Быкаў! Забівае зараз мяч у вароты Віцебска і вяртае «Дынама» ў гульню. А вуглавы рыхтуецца падача. Дмітрий Падстрэлаў каля мяча. Пайшла падача ў штрафную. Удар па варотах і занадта высока, але вельмі якасна. 69-я хвіліна у нас распачынаецца. Быкаў, удар па варотах, і зараз галкіпер надзейна гуляе. Швецоў дае перадачу ніжэй. Зноў Швецоў. Адгуляюцца з Падстрэлавым. Швецоў у штрафную аддае. Там свірэп аддае на Хвашчынскі. Хвашчынскі куды ісці па Вараб'ях. Зноў жа Дмітрий Падстрэлаў выканаць гэты стандарт. Пайшоў удар па варотах! І ратуе зараз віцебскі галкіпер сваю каманду.
от другого пропущенного мяча. Як же! Метров с 25 зарадил Дмитрий Подстрелов. Подача у штрафную. Чапляется за мяч свирепо и забирает мяч у руки Иван Новичков.